Сакрэты кніжных рарытэтаў. Аўтарскі праект Алеся Сушы пра скарбы хрысціянскай літаратуры і не толькі. Хвала Христу! Дарагія сябры, мы працягваем цыкл перадач пра унікальныя кніжныя помнікі, звязаныя з Беларусю, і сёння я прапаную вам сапраўднае адкрыццё. Там, дзе здавалася б яго зрабіць немагчыма, гаворка пройдзе ў нас пра Максіма Богдановича. Сёлета акурат мы святкуем 135-годдзе са дня нараджэння Максіма Богдановича, знакаміты беларускі паэт, класік беларускай літаратуры, хаця пражыў кароткае жыццё, але безумоўна вядомы фактычна кожнаму беларусу. І помнік у нас ёсць, і не адзін, ёсць і вуліцы, названыя іменем Богдановича, але галоўнае, што яго спадчына, яго слова жыве. Вершы Максіма Богдановича вывучаюцца ў школах і з'яўляюцца сапраўднай класікаю беларускай культуры. Дык вось, здавалася б, што тут новага можна сказаць пра Максіма Богдановича. Яго жыццё ўжо, ж не такое даўгое, праўда, ён, на жаль, вялікі, пражыў зусім не шмат год, 30 год фактычна няма. І пры ўсім пры тым, гэтае жыццё вельмі добра даследаванае. Ёсць шмат манаграфій, некалькі разоў выходзілі зборы твораў, і казаць пра нейкае тут вось новае слово, так, у Богдановичазнаўстве фактычна не даводзіцца. Гэта было б, можа быць, дзіўным. Але мы з вами такое адкрыццё сёння зробім, і я вам гэта гарантую. Больш таго, гэта не будзе нейкае вось выпадкова знойдзены нейкі там фрагментик, верш, на который раней не звярталі ўвагу. Не, гэта будзе вельмі важная з'ява у беларускай культуры, дачыненне да которой мае непасрэдная Максім Богданович, пра што амаль ніхто не ведае. Гэта ледзь не справа ўсяго жыцця Максіма Богдановича. Адна з яго місій, якую ён для сябе бачыў, якой жыў ад пачатку фактычна свайго творчага занятку і да апошніх дзён свайго жыцця. Ну дык вось, гаворка ў нас пройдзе не пра вянок, не пра тую кніжку, якую, будучы не самотным, як вы ведаеце, да, паэт пісаў, я кнігу маю з друкарні пана Марціна Кухты, вось гэты вянок знакаміты Максіма Богдановича, вядомы сёння кожнаму, але гэта не адзіная праца Максіма Богдановича і нават не адзіная апублікаваная праца Максіма Богдановича. Былі і шматлікія іншыя і артыкулы, і вершы, і нават брашуры, которые выходзілі з-пад яго пера і выходзілі друкам. А сёння мы пагаворым пра кніжкі для дзяцей, а дакладней пра лемантар. Лемантар, а так у нас называлі ў даўнія часы буквары, то есть кнігі для пачатковага навучання грамаце. І Максім Богданович, жывучы фактычна ўсё сваё свядомае жыццё не ў Беларусі, радзіўся так, ён тут, у Беларусі, у Мінску, жыў у горадні, але ў вельмі юным маладым узросце ён з сям'ёю пераязджае ў Расію і фактычна вывучае беларускую мову, культуру, літаратуру апасарадкавана. Не непасрэдна, вось там жывучы ў гэтым беларускім асяроддзі ці навучаючыся ў беларускай школе, а праз газеты, праз кніжкі з бібліятэкі бацькі, этнографа Адама Богдановича, праз іншыя нейкія крыніцы. І вось тут ён за мяжою у Расіі, у тым жа Яраслаўлі, вельмі ярка адчуў патрэбу ў беларускай кнізе для пачатковага навучання, каб дзеці маглі вучыцца. Трэба адзначыць, што на той момант, гэта пачатак 20-го стагоддзя, у расійскай імперыі так і не ўзнікла ніводнай школы з навучаннем па-беларуску. Ну, то есть яны былі фактычна па-за законам. Нават калі ў 1905-1906 годах адбыліся пэўныя паслабленні і нарэшце дазволілі друкаваць беларускія кнігі, бо і такая забарона доўгі час існавала, то дазвол на беларускую школу не ўзнік. І да апошняга дня існавання расійскай імперыі, ну, на вялікі жаль, так склаліся абставіны, што ў імперыі беларускіх школ не было. Былі тут у нас рускія школы, польскія былі школы, былі літоўскія нават школы і, канешне, габрэйскія, а вот беларускіх школ адкрываць не было дазволена, і Максім Богданович вельмі жыва гэту праблему перажываў, як і большасць прадстаўнікоў беларускай інтэлігенцыі, як той жа Купала, Колас. Мы ведаем, што Якуб Колас займаўся нелегальным навучаннем дзетак па-беларуску, за што і трапіў у турму і адсядзеў некаторы час у мінскім астрозе. Таму як бы многія прадстаўнікі беларускай інтэлігенцыі, цётку можам згадаць, Каруся Каганца і іншых, яны
вось гэтым пытаннем беларускай школы вельмі турбаваліся. І Максім Богданович гэтай ідэяй жыў фактычна ўсё сваё творчае жыццё. Яшчэ ў Яраслаўлі, дзе яго сям'я пражывала з 1908 года, Максім Богданович вельмі актыўна працаваў над падрыхтоўкаю беларускага элементара. Так, ва ўспамінах брата Максіма Богдановича Паўла мы знаходзім вельмі цікавае апісанне. Вот зараз я працытую гэтае апісанне. Значыць, брат піша, што недзе ў 911 годзе вось да гэтай справы, да напісання буквара Максім Богданович падышоў ужо прафесійна. Максіму 20 гадоў, ён ужо нешта разумее ў навучанні і спрабуе свае сілы. Дык вось што піша Павел Богданович. Я сам бачыў гэты буквар. Ужо ў выглядзе кніжачкі. Нават шрыфты былі адпаведна падабраны. На пачатку больш буйныя, а пад канец драбнейшыя. У якасці ілюстратараў Максім падахвоціў братоў Гапановічаў, якія вельмі хораша малявалі. Яны зрабілі яму патрэбныя малюнкі, прычым малюнкі каляровыя, чорнай і чырвонай тушшу. Па-мойму, калі мяне не падводзіць памяць, гэта была першая спроба даць дзецям каляровы буквар на роднай мове. І гэта ў пэўнай ступені так і ёсць. Беларускія буквары ці элементары існавалі і ў больш ранні час і выдаваліся ў большасці нелегальна, а пасля 1906 года пачалі выходзіць і легальныя выданні беларускага элементара. Тым не менш, канешне, яшчэ ніякага каляровага друку ў той час у беларускай дзіцячай кнізе не існавала, і вось гэта ініцыятыва Максіма Богдановича, яна сапраўды была незвычайнай. У іншым трошкі лісце Павел Богданович пісаў пра гэты ж элементар. Шрыфты былі розных калібраў, яны выкананы чорнай тушшу, падклеены былі каляровыя карцінкі, выкананы таксама каляровай тушшу. То есть гэта ўжо сведчыць пра сапраўды ілюстраванае, прыгожа аздобленае выданне, над которым Максім Богданович сістэматычна працаваў. На вялікі жаль, мы сёння не можам вам паказаць гэтыя рукапісы з малюнкамі і тэкстамі Максіма Богдановича і яго памочнікаў. Пра гэта мы трошкі пазней пакажам, але на гэтым справа не спынілася. І свае працы над беларускім элементаром Максім Богданович працягнуў. Асабліва гэта праца актывізавалася трошкі пазней, калі ўжо падчас Першай сусветнай вайны Максім Богданович пераязджае ў Мінск. Справа ў тым, што зусім недалёка ад Мінска на захад праходзіла лінія фронту. Немцы стаялі вось не так далёка ад Мінска, да, вось там Баранавічы, Мядзель ўжо былі пад фактычна нямецкай акупацыяй, а далей на ўсход зона кантролю расійскай імперыі. І вось у гэтай падкантрольнай расійскай імперыі зоне Максім Богданович спрабаваў арганізаваць дапамогу пацярпелым ад вайны. Гэта былі беларускія таварыствы, которые у тым ліку беларуска-арыентаваныя такія, да, займаліся падтрымкаю дзяцей, жонак, салдат, а таксама тых, хто вымушаны быў пераехаць з свайго асноўнага месца пражывання. І ў гэты ж самы час Максім Богданович вельмі востра заўважыў, што слухайце, а ну на захадзе, што вот гэтыя немцы, яны дазволілі беларускія школы адкрываць, і нават ужо не дзесяткамі, ўжо сотнямі пачалі адкрывацца беларускія школы на Гарадзеншчыне, Берасцейшчыне, Віленшчыне. А чаму ж вот тут мы на Меншчыне і па ўсёй Беларусі цэнтральнай, усходняй не можам адкрываць беларускія школы? І з гэтымі выступамі, зваротамі Максім Богданович рэгулярна выступаў і ў друку ў тым ліку, але не проста патрабаваў ці прасіў, але дзейнічаў. Мы ведаем, што Максім Богданович быў адным з тых, хто апекаваўся беларускім дзіцячым прытулкам для дзяцей вось пацярпелых ад вайны. У Ратамцы, вось многія, я думаю, менчукі вельмі добра ведаюць гэты невялікі населены пункт пад Мінскам, у Заслаўскім маладзечынскім напрамку ёсць такая вялікая вёска ці пасёлак, ці як бы сёння казалі мястэчка ці аграгарадок Ратамка, у которым тады на той час у часе вайны існаваў дзіцячы прытулак. І гэты прытулак ужо дзейнічаў абсалютна па-беларуску. З дзеткамі размова ішла на той мове, якую дзеці разумелі, бо гэта не школа, якая вось працуе па пэўных правілах і падручніках афіцыйна зарэгістраваных, а прытулак, дзе з дзеткамі проста трэба
па-чалавечы размаўляць, каб яны разумелі гэту мову. А мова беларускага насельніцтва на той час, канешне ж, беларуская. Дык вось гэты прытулак дзейнічаў па-беларуску, і Максім Богданович праз гэты прытулак пачаў выступаць на далейшае развіццё вот сферы адукацыі і выхавання, у тым ліку у беларускамоўным кантэксце. І ў гэты ж час ён пачаў супрацу з іншымі беларускімі вядомымі вельмі дзеячамі. Так, напрыклад, ва ўспамінах Зоські Верас, якая па некаторых гіпотэзах была адной з музаў ці блізкіх сябровак Максіма Богдановича, то вось Зоська Верас у сваіх успамінах пісала прыблізна так: прачуваўся ўжо блізкі канец вайне і змены, якія могуць наступіць у жыцці народаў. Мы часта гаварылі аб тым, што, можа, хутка дачакаемся сваіх беларускіх школаў, а падручнікаў да навукі няма. Лемантары сякія такія былі, а вось чытанкі пасля лемантара няма. Смоліч, маецца на ўвазе Аркадь Смоліч, запрапанаваў узяцца за апрацоўку такой чытанкі хрэстаматыі. Складаць яе мы мелі ў траіх: Максім Богданович, Аркадь Смоліч і я, ну, то бок Зоська Верас. Насамперад распрацавалі план. Мела кніжка дзяліцца на 4 часці: першая вясна, другая лета, трэцяя восень, чацвёртая зіма. Трэба было падбіраць матэрыялы, і працу падзялілі між сабой так: Максім Богданович меў заняцца паэзіяй, падбіраць адпаведныя вершы з беларускай літаратуры, рабіць пераклады і, разумеецца, пісаць іх самому. Аркадь Смоліч браў на сябе тэмы геаграфічныя, гістарычныя і пераклады з расейскай мовы, я тэмы прыродазнаўчыя і пераклады з польскай мовы. Шмат вечароў прасядзелі мы у сталоўцы у познія гадзіны, калі нашы штодзённыя вячэрнія госці паразыходзіліся. Кожны з нас ужо пакрысе напісаў, але далей ужо супольна працаваць не прыйшлося. Такім чынам, Максім Богданович разам са сваімі аднадумцамі, найперш Аркадзем Смолічам і Зоськай Верас, у беларускай хатцы, гэта такі беларускі куточак, цэнтр беларускага культурнага жыцця перыяду Першай сусветнай вайны, ён знаходзіўся каля сённяшняга дому ўраду, вось дзе плошча Незалежнасці, прыблізна там, каля педагагічнага універсітэта. І вось менавіта там адбывалася нараджэнне такой чытанкі хрэстаматыі для беларускіх дзетак, па якой можна было б вучыцца хаця б самастойна, калі не ў афіцыйных школах, то хаця б у фармаце хатняга ці дадатковага навучання. І як мы бачым, Максім Богданович у гэтай працы адказваў за паэзію, а мы з вами памятаем са сваіх буквароў, што якраз вершы складаюць вялікую частку у любым, нават сённяшнім буквары. І мы сапраўды ведаем з успамінаў іншых людзей, напрыклад, Хведара Імшэрніка, пра тое, што ў апошнія свае часы, гадзіны, гады Максім Богданович працягваў працу над падрыхтоўкай гэтага буквара. Напрыклад, вось Імшэннік так апісвае ў 16-м годзе свае сустрэчы з Максімам Богдановичам. Апошнія разы я сустракаўся з Максімам Богдановичам у пачатку 1916 года. Ён часта заходзіў да мяне, бо задумаў апрацаваць беларускую граматыку. Я тут патлумачу, што граматыкамі ці граматкамі вельмі часта у тыя часы называлі якраз лемантары. Максім Богданович раіўся і дзяліўся сваімі планамі як са мною, так сама і з другімі настаўнікамі, якія спачувалі яму ў гэтай справе. Але на вялікі жаль гэтай працы Богдановичу не давялося скончыць, і нават невядома, ці захаваліся дзе-небудзь чарнавікі. У 1916 годзе здароўе Максіма Богдановича пагоршылася. Не помню добра, але, здаецца, у восені 16 года я сустрэў яго ужо зусім хворым, і гэта сустрэча была апошняю. І мы сапраўды ведаем, што на пачатку 1917 года Максіма Богдановича вельмі моцна хворага сябры, аднадумцы з Мінска адправілі на лячэнне ў Крым, у Ялту, сабралі на гэта грошы, але лячэнне не дапамагло, і ў тым жа годзе, у маі месяцы 12 ці 25 адпаведна маю, па новым стылі, Максім Богданович памёр, і ўсё, здаецца. Вось ўсё, што мы ведаем пра Максіма Богдановича, нібыта на гэтым завяршаецца. Ну, бо які лемантар? Ніхто не чуў пра лемантар Богдановича. Ніхто не чуў пра чытанку для дзетак Максіма Богдановича. Ні ў адным зборы твораў, якія выходзілі, першы збор твораў Максіма Богдановича выйшаў у 1927 годзе, праз 10 гадоў пасля смерці. Няма там лемантара.
Не было элементара і у вялікім трохтамовым зборы твораў Максіма Богдановича, які выйшаў на пачатку 90-х гадоў мінулага 20-го стагоддзя. То есть ні пра які элементар мы не маем ніякага уяўлення, але на гэтым все-таки гісторыя не скончана, і я вам сёння паспрабую зрабіць невяліченькае адкрыццё, на якое чамусьці нават даследчыкі вельмі часта не звяртаюць увагі, знаўцы творчасці Максіма Богдановича, складальнікі бібліяграфіі, складальнікі збораў твораў не звяртаюць увагу, што часткова гэты элементар захаваўся. І ён сапраўды меў для Максіма Богдановича вялікае значэнне. Першае, што трэба сказаць, што ён захоўваўся у рукапісным выглядзе вельмі доўгі час. Ляжаў ён, фактычна ён суправаджаў Максіма Богдановича да апошніх хвілін яго жыцця. Мы памятаем, што Максім Богданович паміраў у Ялце, уже будучы хворым, апошнія дні не мог нават размаўляць, і вось гэты верш пакінуты на перадсмяротным ложку, фактычна кароткі, чатырохрадковы: «У краіне светлай, дзе я ўміраю, у белым доме ля сіняй бухты, я не самотны, я кнігу маю з друкарні пана Марціна Кухты». Гэтым звычайна біяграфія Максіма Богдановича завяршаецца, але гэта зусім не так. Калі мы звернемся да ўспамінаў бацькі паэта, які прыбыў у Ялту на пахаванне, праўда, не паспеў, але тым не менш займаўся справамі сына пасмяротнымі у Ялце, то Адам Ягорович Богданович, чалавек неардынарны, неадназначны, але, безумоўна, дасведчаны і вельмі таленавіты, ён апісваў гэтак апошнія хвіліны жыцця свайго знакамітага сына, пра которага ўсё жыццё Адама Ягоровича пыталіся. Вось так ён пісаў: «Верагодна, у апошнія дні ён працаваў над папраўкамі да сваіх вершаў і, можа быць, нават лежачы ў ложку, паколькі почерк яго мае нецвёрды характар. Але самае кранальнае – гэта яго праца над складаннем беларускага элементара. Справа, неабходнасць якой ён жыва адчуваў, але да выканання якой менш за ўсё быў закліканы. На гэтай кранальнай падрабязнасці я і закончу свае ўспаміны. Яна мізэрная па значэнню, але характэрная для яго настрою. Гэта запавет і указанне шляху, па якім ён хацеў ісці і заклікаў іншых». На пункт гледжання Адама Ягоровича Богдановича такая дзіцячая нібыта зацікаўленасць элементаром была абсалютна незразумелая. Адам Ягорович не разумеў, як таленавіты паэт узяўся дзіцячыя кніжачкі складаць, нейкі там букварык. Але разумеючы значэнне элементара, кнігі, праз якую фарміруецца нацыя фактычна, фарміруецца нацыянальнае самаразуменне, разуменне сябе ў свеце, мы павінны сказаць, што Максім Богданович клапаціўся пра ўвесь беларускі народ, ствараючы першыя кнігі для магчымага навучання сваіх землякоў, беларусаў. І гэтая кніга пэўны час існавала. Вось што ў нас атрымалася раскапаць, так бы мовіць. У архіўных дакументах мы знайшлі інфармацыю пра тое, што вельмі доўгі час рукапісы паэта, у тым ліку прывезеныя бацькам з Ялты, захоўваліся ў Інстытуце беларускай культуры, тым самым Інбелкульце, который ў далейшым стаў Беларускай акадэміяй навук. Зберагаліся яны проста на кафедры гісторыі беларускай літаратуры ў складзе 14 асобных папак. І сярод гэтых папак была адна, якая так і называлася, яна змяшчала матэрыялы Максіма Богдановича да беларускага элементара. То есть, уявіце, рукапіс такі ёсць. Значыць, ён рэальна сапраўды існаваў. Пра гэта мы сведчанне бачым у некаторых крыніцах. І вось што там значылася, што там ёсць, першае, вучнёўскі сшытак у папяровай сіняй вокладцы на 24 старонках у чацвёрку. Гэта памер прыблізна сучаснага таксама сшытка, вот якімі дзеткі карыстаюцца, недзе там 22 на 18 сантыметраў. З сшытка, значыць, з выбранымі перакладамі для элементара на літары У, А, М, Р,
ЖХД ШСКВН. І яшчэ 3 такія ж адзінкі захоўвання. 3 з паловаю паасобныя лісткі ў чацвёрку з нататкамі да таго ж элементара, аркуш паперы паштовага фармату і лісток у чацвёрку з прыкладамі паасобных слоў для элементара, і таксама аркуш у двойку, это ў 2 разы больше адпаведна, а таксама 10 старонак у чацвёрку з алоўкавымі нататкамі і прыкладамі для элементара. Дык вось, Адам Ягоравіч узгадваў, што знайшлі цела яго сына Максіма Богдановича не толькі вось з гэтым 4-радкоўем, але якраз з аркушамі элементара, якія ляжалі вакол яго. Былі расцярушаны, раскіданыя на падлозе, і фактычна Максім Богданович, паміраючы апошнія свае гадзіны і хвіліны, думаў менавіта пра гэты элементар, і дзякуючы турботам супрацоўнікаў Беларускай акадэміі навук, тады яшчэ Інбелкульта, рукапіс быў інвентарызаваны і захаваны на кафедры. У 27-м годзе, як я сказаў, выйшаў збор твораў, у які элементар не ўвайшоў. І няма, паўтаруся, гэтага элементара ў пазнейшых тэкстах. Найбольш верагодна, што вось гэтыя 14 папак загінулі ў часе Другой сусветнай вайны разам з многімі архівамі і зборамі Інбелкульта, ну і Беларускай акадэміі навук. На вялікі жаль, мы гэтых рукапісаў сёння сапраўды не маем, але вось вам адкрыццё, якое хачу паказаць. Гаворка ідзе пра элементар Максіма Богдановича. Праўда, не зусім такі, як ён задумваў. А ў тым жа 1927 годзе, калі Максім Богданович, ужо даўно як памёр, 10 гадоў яго няма на свеце, з друку ў Мінску выходзіць кніга пад назваю «Наша сіла, ніва да машына». І тлумачэнне «Элементар для дарослых». Складзены ён быў Мікалаем ці Міколам Байковым, Сцяпанам Некрашевічам і Максімам Богдановичам. Праз 10 гадоў пасля смерці Максіма Богдановича выходзіць элементар для дарослых, адным з аўтарам якога з'яўляецца Максім Богданович. Вось такое дзіва. Другія 2 аўтары вельмі вядомыя людзі. Мікола Байкоў, ураджэнец Расіі, з Расіі прыехаў, працаваў у Беларусі, у Мінску, у прыватнасці, у мінскай духоўнай семінарыі, выкладаў у іншых адукацыйных установах тут у Мінску, застаўся пасля рэвалюцыі, працаваў у Інбелкульце і разам са Сцяпанам Некрашевічам вельмі шмат зрабіў для стварэння першых беларускіх слоўнікаў, беларуска-рускі, руска-беларускі слоўнікі акадэмічныя, якраз вось яны разам рыхтавалі, а Сцяпан Некрашевіч яшчэ і вядомы тым, што ён склаў першы такі уніфікаваны і узгоднены наркаматам асветы савецкі беларускі элементар. Ён выйшаў у 1922 годзе ў Берліне, то есть па ім вучыліся ўсе беларускія школьнікі часоў беларусізацыі. То есть это не абы-якія людзі, дасведчаныя, разумныя, которые вельмі добра разумелі, што такое мовазнаўства і педагагічныя навукі, самі выкладалі таксама, не толькі навукай займаліся. І вось яны трэцім аўтарам сабе ўзялі Максіма Богдановича. Якраз у той год, калі не толькі святкаваўся яго юбілей, але і выйшаў поўны збор твораў Максіма Богдановича. І адначасова элементар, верагодна, з яго напрацоўкамі. Праўда, элементар аказаўся для дарослых. Як памятаеце, гэта быў перыяд змагання з непісьменнасцю, лікбез так званы, эпоха, калі абавязковым стала навучанне хаця б пачатковае для ўсіх, у тым ліку для дарослых, і ствараліся адпаведныя навучальныя установы, падручнікі якраз для дарослых. І вось такім беларускім падручнікам для нашых землякоў старэйшага ўзросту стаў падручнік Байкова, Некрашевіча і Максіма Богдановича. Дык вось вам адкрыццё. Аказваецца, сапраўды Максім Богданович это не толькі аўтар зборніка «Вянок», адзінага прыжыццёвага паэтычнага зборніка, але яшчэ і аднаго з першых беларускіх буквароў, ідэю якога ён выношваў усё сваё жыццё, клапаціўся, перажываў, працаваў над яго мастацкай аздобаю, замаўляў шрыфты, малюнкі, якія ў выніку мусілі стаць гравюрамі, задумваў яго як каляровы, дапрацоўваў тэкстамі, збіраў паэтычныя творы, якія найлепш падыходзяць да гэтай праблематыкі. І ўрэшце, да апошняй сваёй хвіліны жыцця ён працаваў над беларускім элементаром. Не забываючы пра беларусаў, дык можа і нам не трэба забывацца пра Максіма Богдановича, пра яго заслугі. І вось сёлета, у год 135-годдзя з моманту яго нараджэння, мне падаецца вельмі важна ўзгадаць пра вось гэтае незвычайнае дасягненне.
Сёння вось гэты буквар з незвычайнай назвай, такой, як трэба, сацыялістычнай, наша сіла нівада машына, сельскагаспадарчы такі, да, буквар ці элемантар, ён з'яўляецца часткаю нашай культурнай спадчыны, трошкі забыты незаслужана, адкладзены далёка, але мне падаецца, гэта вельмі сімвалічны прадукт свайго часу і помнік яго складальнікам і аўтарам, у тым ліку Максіму Богдановичу. І пра гэта не будзем забываць. Дзякуй вялікі за ўвагу. Вельмі хочацца спадзявацца, што ваша цікавасць да гэтай тэмы будзе. Сябры дарагія, запрашаю, пішыце свае пытанні, давайце прапановы, пра якія яшчэ кніжныя помнікі вы б хацелі нешта незвычайнае пачуць, а я паспрабую, можа быць, калі атрымаецца, даць вам свае адказы ці думкі на гэты конт. Дзякуй і да новых сустрэч! Сакрэты кніжных рарытэтаў. Аўтарскі праект Алеся Сушы пра скарбы хрысціянскай літаратуры і не толькі.